У гэтай перадачы прагучыць дата, калі ў Беларусі могуць пачацца падзеі роўнай катастрофе. Бо для Беларусі ёсць два варыянты. Першы, на што спадзяецца Дональд Трамп, пра што ён сказаў падчас саміта НАТО ў Анкары, што нібыта Пуцін і Зеленскі гатовыя да мірнай угоды, і ў такім разе, калі это праўда, это дээскалацыя ў Беларусі, не павінна здарыцца бяды. Другі варыянт, таксама ён ідзе ад выведкі ЗША пра тое, што Расія нібыта гатовая да мілітарнай аперацыі па краінах Балтыі, а таксама Польшы. І ў такіх сцэнарах немагчыма абысціся без Беларусі, гэта вайна. Пра што Лукашенка навязліва ўжо цягам некалькіх месяцаў кажа сваім генералам. У эфіры «Карані праблема», ўсіх вітаю, госці студыі Сергей Бульба, грамадскі дзеяч, аналітык. Вітаю. Ірына Шчасная, палітолог, экс-палітзняволеная. Вітаю. Мы пачынаем. Калі ў пачатку тыдня Лукашенка выступіў перад новымі генераламі, раздаваў пагоны, ён казаў вельмі дзіўныя рэчы і вельмі дзіўна выглядаў. Ну што от вайны не будзе, мы вас нікуды не пашлем, але партыя вайны не хоча міру. Забыўся сказаць, што в этой партыі вайны там стейкхолдер это Пуцін у першую чаргу. Другое, дзіўная прамова там напрыканцы, што забяспечым вас жылымі метрамі. Як паміраць, калі няма тых жылых метраў, трэба клапаціцца пра сям'ю, пра дзяцей, вельмі падазроныя словы. Ну і трэці момант, ягоны стан здароўя. Як ён увогуле выглядае? Стан здароўя вельмі кепскі, это відавочна. Бачна, што чалавек знаходзіцца на піку эмацыйных нагрузак. Спадар Сергей, што вы увогуле думаеце? Можа, вы глядзелі гэта відэа? Тое, што вот на чым вы акцэнтуеце ўвагу, што ён заявіў, што як бы так жыллёвая плошча, там каб у кожнага быў свой метр, як ён сказаў, да. Я спадзяюся, эта размова была не пра 2 метры квадратных беларускай зямлі, якія кожнаму дастанецца і акупанту, і беларусу, да, калі што. А афіцэры МУСа, яны ўсе забяспечаныя жытлом, у іх няма як бы так з гэтым праблемы. Калі нешта будуецца, то ў першую чаргу для мусаўцаў, да. А хто разганяў у 20-м годзе як бы так весь народ? Прама кожны участковы забяспечаны кватэрай. Унутраныя войскі ўсе як бы так больш-менш што мае дачынення да вот спецназа для тых, хто менавіта ўдзельнічаў у разгонах, это і ўсе забяспечаныя. Ну. А якраз вот па міністэрству абароны ён нездарма падымае это пытанне, тому што па міністэрству абароны это праблема. Не хапае ні бюджэтаў, нічога, і таму ён як бы так апелюе ў тым ліку да таго, што на его вот не хвалюйцеся, мы вас забяспечым. Але ён гаворыць, як паміраць, калі там няма жылых метраў. Ён гаворыць, это самае, што мы паміраць будзем, вот это мяне разанула вуха. Ён паміраць будзе дзе? У Арабскіх Эміратах, да? Дзе ён сабе рэзідэнцыю арганізаваў, да? Я ўжо гаварыў з афіцэрамі міністэрства ўнутраных спраў, міністэрства абароны, як жа вы ж разумееце, што вот это вот не буду абзываць матюкамі, да, яно ж уцячэ, кіне вас, уцячэ ў свае Арабскія Эміраты, а вы будзеце, да, вот паміраць за яго, да. Яны ўсе это цудоўна разумеюць. Глядзі, ён прадпрыняў зараз, скажем так, ну вот у маім разуменні адчайны кідок, а менавіта на вот узроўні этой дыпламатыі. Тое, што паездка да Сі Цзіньпіня запланавана, это факт, таму што яна была прамеркаваная да даты атрымання дыпломам 5 беларусамі, якія вучыліся ў кітайскім універсітэце разам з сынам, як бы так, Лукашэнкі, да. А вот сустрэча з Пуціним, я не ўпэўнены, што яна як бы так была планавая. І такое ўражанне, што Пуцін ўсё ж такі хацеў дадушыць Лукашэнку на ўдзел беларусаў у вайне. Але ж паколькі сярод усіх беларусаў, не гледзячы на ўсю расійскую прапаганду, існуе кансенсус, каля 85% супраць, прычым усіх што сілавікоў, што цывільных, супраць удзелу Беларусі ў вайне. То Лукашенко пабег жаліцца менавіта Сі Цзіньпіню, абарані мяне, калі ласка, вот ад Пуціна і ад Зеленскага, які таксама масава пачаў праводзіць ІПСО, што быццам беларусы збіраюцца заходзіць на украінскую тэрыторыю, хаця яны не збіраліся это рабіць. Спадарня Ірына, я хачу у вас пытацца пра стан здароўя Лукашэнкі, так? У мяне такое вось уражанне склалася, яны ж вось карнікі лукашэнкаўскай сістэмы любяць людзей кідаць у шыза, от палітычных зняволеных. Там адзін раз, другі, трэці ламаюць там людзей. От у мяне такое ўражанне, што сам Лукашенко выйшаў з шыза пасля 20 сутак, от адпаведным чынам выглядае. Такое ўражанне, што ў перадінсультным стане. Ну, які ў вас ўражанне? Я разумею, што вы там не прафесар медыцыны, ну проста цікава.
Мае ўражанне такія, што нібыта ў беларусаў склалася такая нацыянальная забава кожныя 3-4 месяцы хараніць Лукашэнку. То яго інсульт, то яго інфаркт. Ну, насамрэч, выглядаў ён кепска, але давайте улічваць, чалавек сталога ўзросту, яму больш за 70 гадоў. Мы не ведаем, што адбывалася там на размовах з Пуцінам. І хутчэй за ўсё Пуцін сапраўды яго спрабаваў дадушыць і штурхнуць у накірунак вайны. Гэта доўгія пералёты, візіты Кітай, Азія, 12 гадзін у самалёце, прабачце. Там малады арганізм не вытрымае. А што казаць, калі чалавеку за 70? То бок тое, што мы бачылі вось на цырымонію ўручэння гэтых узнагарод, гэта такі звычайны постпрацоўны яго сіндром, калі яму цяжка, калі ён уже проста нагрузка ў выніку сваіх фізіялагічных узроставых нейкіх асабістасцей вось так рэагуе на ўсе гэтыя перасоўванні, ціскі, маральныя, псіхалагічныя. Таму што, канешне, я мяркую, што размова з Пуцінам яму далася вельмі непроста. Ось, і гэта ён таксама перажывае, бо на кану вельмі высокія кошты ўлада, сям'я, грошы і гэтак далей. Яго вельмі ўразіла і вельмі на яго паўплывала тое, што Владзімір Зеленскі зрабіў ультыматум. То бок, калі ён, так званы кіраўнік дзяржавы, увесь час знаходзіўся пад ціскам Крэмля, і захада, адпаведна, то зараз у яго з'явілася трэцяя сіла, якая можа дыктаваць свае умовы, і тым больш з пазіцыі сілы. І тое, што сітуацыя беларускім бокам была фактычна праглынута, транслятары былі адключаны, гэта таксама вельмі такі моцны удар для лідара, які не прывык пагаджацца і ісці на чысці прымусовыя умовы, так бы мовіць. Таму і гэты фактар таксама мусіць адбівацца на яго стане, тым, на які мы назіраем. Ось. Але зноў-такі нічога крытычнага, выхадзяць будзе як новенькі. Шаноўныя гледачы, цяпер пра самае важнае. Так што, магчыма, зараз для Беларусі пачынаецца перыяд самы небяспечны ў нашай фармальна незалежнай гісторыі. Можа здарыцца сітуацыя куды больш небяспечная, чым люты 22-го года, калі з тэрыторыі Беларусі распачаўся наступ на Кіеў. Увага! Пакуль у многіх краінах людзі жывуць і бавяцца, над Беларусю згушаюцца злавесныя хмары. Правакацыі, каб уцягнуць узброеныя сілы РБ ў вайну з Украінай, апынаюцца беспаспяховымі, але гэта не галоўная праблема. На мінулым тыдні аўтарытэтныя выданні The Telegraph Англія і ONET Польша спаслаліся на інфармацыю ад выведак пра планы Пуціна атакаваць Балтыю ці нават Польшу. Няўдзел Беларусі ў любой з аперацыяў такога кшталту нават не абгаворваецца з-за стратэгічнай значнасці беларускага плацдарму. А крытычны момант набліжаецца. У пачатку ліпеня Расія дэманстратыўна закрыла чыгуначныя пераезды з Фінляндыяй, Эстоніяй і Латвіяй. На межах з названымі краінамі сканцэнтраваныя кантынгенты патэнцыйна дастатковыя нават для сухапутных аперацый. Шырыцца інфармацыя, што так званая выведка прасторы была праведзена ўздоўж усёй мяжы Беларусі з Латвіяй і Літвой. Рэкагнасцыроўку ў 25-м годзе завершылі спецыялісты высокага ўзроўню. Гэта сацыолагі, гэта геапалітыкі, гэта географы, антраполагі і дэмографы. Я скажу, што гістарычна такія выведкі вядуцца краінамі перед пачаткам паўнамаштабнай вайны. Гэта сведчыць пра тое, што рыхтуецца комплексная аперацыя. Мы на пачатку сур'ёзных падзей стаім. Тым часам здароўе Александра Лукашэнкі пагоршылася. Ён не з'явіўся на публіцы падчас так званага Дня незалежнасці 3 ліпеня. Раздаючы генеральскія пагоны сілавікам у пачатку гэтага тыдня, палітык месцамі прамаўляў зусім няўпэўнена. И у кого горячие головы, те должны остудить их. Некаторыя выказванні Лукашэнкі ўвогуле гучаць як суцяшэнне падначаленых перад немінучай бойняй. Мы сделаем все для того, чтобы вы жили в своих квартирах, имели свой квадратный метр, потому что как мы будем погибать, если за нами ничего не будет, а за нами, еще раз подчеркиваю, семья. Аперацыя па краінах НАТО ў Еўропе можа быць накіраваная на дэстабілізацыю хаўруснікаў краіны, каб тыя спынілі вайсковую падтрымку. Могуць апынуцца наіўнымі спадзевы, што малаколькаснае маладасведчанае войска Лукашэнкі пазбегне ўдзелу ў новых вайсковых аперацыях Крамля.
Росіяни прекрасно знають, як примусити людей йти вперед і вмирати. І вони можуть відмобілізувати білорусів, можуть відмобілізувати значну частину, я б сказав так, до 150 тисяч, і погнати перед себе на українські позиції, або на польські, або на литовські, хто знає. Згодна здаровай логіцы, Крэмль не павінен ісці на Балтыю ці Польшу, прынамсі пакуль не прыпыненая вайна ва ўкраіне. Але здаровая логіка і Пуцін гэта не заўжды спалучальныя словы. Падзеі могуць разгарнуцца нават напрыканцы лета, пачатку восені. Спадар Сергей, ну амерыканская выведка паведамляе. От паведамлялі ў 22-м годзе, што наступ будзе на Украіну. Там многія не верылі, круцілі каля скроні, это здарылася. Зараз гавораць пра Балтыю і Польшу, прыгадваюць узброеныя сілы Рэспублікі Беларусь, што могуць быць уцягнутыя. Ну, як вам падаецца, наколькі імаверна, што пачнецца ў Беларусі? Я, пагаварыўшы з вами, паглядзеўшы на выступ Лукашэнкі падчас уручэння этой генеральскіх годнасцяў, як бы так пацікавіўся апіняй польскіх афіцэраў, апіняй украінскіх баявых, не палітыкаў, а менавіта баявых афіцэраў. І вы ведаеце, мы сыходзімся на тым, што здавалася б, з аднога боку Расія не можа зараз спыніцца, выйсці з вайны, таму што як бы эканоміка ўся ўжо пераведзеная на рэйкі вайны, што не можна назад запускаць у глубіну, глубь як бы сваёй тэрыторыі, вот тых, хто прайшоў вайну, хто пераступіў цераз страх смерці, хто прывык да, скажем, дозы адреналіна абсалютна іншай. То вот дзе рэальная пагроза? Эканоміка раз пераведзеная, і другое, што не можна, як бы так, без вонкавай задачы Расіі зараз не можна. То бок фармальна, здаецца, ўсё гаворыць пра тое, што Расія гатовая працягваць вайну. Але ж вот рэальна, напрыклад, Ленінградская ваенная акруга, яна на сённяшні дзень, да, інфраструктура разбудаваная, але ж пры гэтым асабовага складу там няма. Ну як няма? Можа быць, у вас няма інфармацыі дакладнай? Таму што ў іх ёсць войскі. Я гаварыў з тымі, хто адсочвае сітуацыю рэальна. Яны рэальна гавораць, што на сённяшні дзень няма ні ў Кронштадце, ні дзе, ні ў Калінінградзе. То бок я не бачу, каб сапраўды на сённяшні дзень, да, Літува і Польшча і Літува, скажем так, рукамі беларусаў, русакі ўжо правялі прамацовачку. Вы памятаеце, калі цераз беларускую тэрыторыю прайшла зграйка шахедаў, ці то 20, ці то 25, беларусы не сталі іх адпрацоўваць. Штосьці там нібыта збівалі. А ласкава папярэдзілі палякаў, вот родныя вы нашы, вот вам падаруначак. Натуральна, ў гэты час яны што рабілі? Выведку? Да, яны рабілі выведку, дзе якія радыёлакацыйныя сродкі, якія выходзяць якраз на рэжым апраменьвання, тады іх можна добра зафіксаваць, дзе і што. Тое ж самае яны паўтарылі літаральна от месяцы паўтары назад з Літувай, калі прычым цікава, што украінцы якраз мяне папярэдзілі, кажа, глядзі, вот ішла зграйка на Чарнігаў, расійскі дрон, а потым, кажа, адзін разварочваецца, цераз Чарнобыльскую зону пайшоў да вас назад. Так аказалось, это не просто, як бы так, заблукаўшы дрон, это тое, што беларусы зноўку такі не адпрацавалі, яны яго запусцілі на Латвію, на Літуву, папярэдзілі Літуву, што вам прэзент, да, і там адбылося тое ж самае. Так вот, глядзіце, Літува рэальна аказалася не гатовая нават да залёту аднога дрона. А калі іх будзе, вот кожны тыдзень будзе як... Як на Кіеў. Да не нават не як на Кіеў, а нават проста па 20 шахедаў, без балістыкі, без нічога. Што будзе з Літувай? То бок у Літуве як бы багата хто сядзіць, прыціснуўшы вушы, разумеючы, што вайна як бы непазбежна. Нас уцягнуцца? Пытанне. Я ўсё ж такі спадзяюся, што Лукашенко не здарма насіўся ў Пекін, і ўсё ж такі, мы для Пекіна важныя, не Лукашенко важныя, а менавіта геаграфічнае становішча Беларусі, бо мы робімся горлышкам пляшкі, цераз якую ідзе транзіт, менавіта чыгуначны транзіт кітайскага грузу на еўразвяз. Для Китая это важна. Мы занялі месца практычна Украіны, бо інакш бы транзіт ішоў цераз Украіну, а это і мора, это і чыгунка. А ва Ўкраіне вайна, адпаведна, Беларусь робіцца рэальна горлышкам пляшкі. Таму я думаю, што Кітай ўсё ж такі пастараецца патлумачыць Пуціну, што ты там як бы так займаешься сваім, але ж вот гэтага не ўцягвай, таму што нам трэба транзіт забяспечыць. Я спадзяюся на такі варыянт. Ну і плюс, глядзі, я не бачу сярод нашых нават сіл спецыяльных аперацый, можа, адсоткаў 15, якія вот лічаць, што яны настолькі рэмба, што яны гатовыя любую вайну праходзіць.
Нават сярод сіл спецыяльных аперацый большасць супраць удзелу беларусаў у вайне. Да. Магчымасць не абавязкова, у маё разуменне, Сувалскі калідор — это пясок, это балоты, туды ніхто не палезе. Глядзіце, для таго, каб стварыць спакойную дарогу, па якой будзе звязаны Калінінград быццам бы вот з Расіяй, трэба шырыню калідора рабіць мінімум 100 кіlometrаў, бо інакш яна будзе прабівацца нават ствольнай артылерыяй. А 100 кіlometrаў, слухайце, это палова Літовы. То я кажу, что даруйте, Сувалский коридор можно давно уже поменять на трассу Марыямполь-Каунас, вот это Сувалский коридор. И Россия, калі пачне, яна цалкам можа зайсці цераз Латвію, Літву і не кранаючы нават Беларусь. Нават у Эстонії там жа ж магістралі ёсць, так вельмі зручная для перасоўвання і дыстанцыя невялікая. Спадарня Ірына, но як вам падаецца, калі будзе падобна кшталту аперацыя праводзіцца Расіяй, і туды не вцягнецца Беларусь, для мяне это будзе прыемны сюрпрыз і проста сенсацыя. Як вы думаеце, ён мае здольнасці, каб выкруціцца? Я не ведаю, ці мае ён такія здольнасці, але відавочна ён намагаецца гэта зрабіць, і вельмі паказальная гэтая паездка ў Кітай і словы менавіта Сі Цзіньпіня пра тое, што ён паважае суверэнітэт і незалежнасць Рэспублікі Беларусь. І гэта былі не проста словы, гэта быў дакладны і яўны сігнал а тым, што, калі ласка, не чапайце Беларусь. Другая справа, што Пуцін гэта такі чалавек непрадказальны, калі можна назваць яго чалавекам, і якія інструменты і метады ён будзе браць дзеля таго, каб і далей ціснуць на Лукашэнку, мы не ведаем, што стаіць на кану. Але на зараз кіраўнік так званай Беларусі робіць усё, каб мінуць удзелу Беларусі ў вайне, таму што не таму, што яму шкада беларусаў, не таму, што яму шкада беларускую гэтую землю пакутную, а таму, што яму шкада свае ўлады, яму шкада сваіх грошай, ну і, канешне, сям'я. Ён дакладна разумее, што як толькі нешта будзе з тэрыторыі Беларусі, ўсё, гэта гамон адразу. Ось. І, канешне, ён будзе гэтага пазбегаць усімі магчымымі і немагчымымі сродкамі. Але зноў-такі я падкрэслю, што дзеянні Пуціна яны непрадказальныя і дзесьці нават вельмі страшныя. Я хачу пагутарыць пра дату, калі можа пачацца. Мы можам ужо, правёўшы метад гістарычнай аналогіі, гаварыць пра канкрэтныя даты. Папраўце мяне, калі я дзесьці памыляюся. Значыцца, аперацыя Расійскай Федэрацыі па Грузіі, памятаеце? Былі алімпійскія гульні ў Пекіне, самы пачатак, 8.08.2008. Яны пайшлі на Грузію, правільна? Такая вось дата яшчэ містычная, да? 8.08.08. Аперацыя па Крыме, яны распачалі яе, праходзілі алімпійскія гульні, дзе там у Сочы. Толькі не ў пачатку, а в самым скончыліся алімпійскія гульні, цырымонія закрыцця, і наступны дзень аперацыя па Крыме. Зараз праходзіць чэмпіянат свету па футболе. Падзея, увага да якой прыцягнутая, магчыма, нават больш, чым да алімпійскіх гульняў. Фінальная гульня адбудзецца 19 ліпеня. І мне здаецца, што вось там 19-20 ліпеня гэта проста час адліку, калі Беларусь можа сутыкнуцца з кашмарам. Што вы думаеце пра гэта? Я мяркую, што Беларусь там не сутыкнецца, но просто з кашмарам, таму што гэта яшчэ такі невялікі атрызак часу. Я мяркую, што Літва, Латвія ці Польша могуць сутыкнуцца з якой-небудзь вайсковай правакацыяй уже такой. На пачатку так выведка і кажа, пачнецца з правакацыі нейкай. Гэта ўжо будзе не проста залёт дроны, разумееце, а гэта будзе удар па крытычнай інфраструктуры, напрыклад. Да? І Расія гэта будзе рабіць, пэўна, для таго, на маю думку, каб просто паглядзець рэакцыю. А што яны будуць рабіць? А як жа кансалідацыя альянса? Што будзе ў цэнтры прыняцця рашэння? Колькі часу спатрэбіцца дзеля таго, каб выпрацаваць нейкую агульную пазіцыю, таму што дзеля наступнага кроку уже больш жорсткага, а менавіта такой паўнавартаснай вайны, трэба разумець, што адбываецца там у альянсе, у НАТО. І таму яны будуць, калі гэта здарыцца, яны будуць уважліва назіраць за тым, хто як кажа. Хтосьці будзе казаць, што давайце будзем расследаваць гэты інцыдэнт, хтосьці будзе казаць, давайце адкажам зноў ударам, хтосьці будзе казаць, давайце сядзем за стол
стол перамоваў, і ўсё гэта будзе адсочвацца і запісвацца куды трэба. Я мяркую, што правакацыя якраз такі, калі яна і будзе, то менавіта з такой мэтай. Гаспадар Сергей, ну Пуцін жа бачыць, так, што блок НАТО, яны ж там абараняць Балтыю збіраюцца ў 27-м там ці ў 30-м годзе. Там наўрад ці НАТО падрыхтаваная, Пуцін ведае пра гэта. А Расія падрыхтаваная. Вы там казалі, невядома як з кантынгентамі, ну нават па-за лініяй фронта кадравых вайскоўцаў больш чым 500 000 у дадзены момант. Значыцца, баявы досвед у іх грандыёзны у арміі Расійскай Федэрацыі. Дроны у іх ёсць, ды і іншая тэхніка ёсць. Это вот этой гісторыі, што з пастаментаў танкі здымалі. Всё яны маюць, вот украінскія вайскоўцы кажуць. Я з аналітыкамі камунікую. В прынцыпе, для правядзення такой аперацыі. Разлік можа быць на тое, каб дэстабілізаваць Еўропу, разваліць блок НАТО, прымусіць Еўропу спыніць забяспечванне Украіны, і тады яны змогуць даціснуць Украіны. Ну, план вельмі лагічны, на маю думку, што не? Ну, глядзі, я б акцэнтаваў увагу на, от калі праводзіліся ядзерныя навучанні, так званыя, калі на беларускую тэрыторыю, яны ж не завезлі нават ядзерную БЧ, яны прывезлі проста ММГ, мадэль масагабарытную, і потым ее забралі адразу. Але ж вот як, скажем так, расцёў Лукашенко, калі ён удзельнічаў у гэтым працэсе, як яму падабалася ўсё, як ён адчуваў сябе. Ну там шоу было «Мама дорогая». Да. Так вот пасля гэтага шоу, уласна, як бы так, тэлефанаванне Макрона, раз. По-другое, прыязджае начальнік выведкі Францыі ў Мінск. Калі такое было? Толькі ў 22-м хіба, да? Ну вот калі тады празяпілі, да, гэты момант. Я нагадаю, што Францыя мае свой ядзерны патэнцыял. 290 боегаловак, здаецца. Да, і Францыя не асабліва карэлюецца з астатнімі, скажем так, клубам ядзерных дзяржаў, яна сама прымае рашэнне, як, калі, што і куды. І вот тут, на жаль, і быў, я спадзяюся, што ўжо быў вельмі тонкі момант. Мы памятаем, што русакі завезлі на беларускую тэрыторыю роўна на 4-5 кіlometrаў, завезлі КШМ-кі, камандаштабныя машынкі, от своего орешника. Это было достатково для того, каб паказаць, што арешнік на беларускай тэрыторыі. Пры баявой рабоце гэты комплекс можа засяроджвацца, наадварот, на адлегласці пускавая можа знаходзіцца ад КШМ-кі на адлегласцю 100 кіlometrаў спецыяльна. То бок не трэба зараз нават завозіць самі ракеты з пускавымі на беларускую тэрыторыю, дастаткова, што засвяцілі КШМ-кі. То бок, адпаведна, удар у адказ можа быць менавіта па беларускай тэрыторыі. І вот это было самае паскуднае, разумееце? На гэта і быў разлік. Не па Крамле, па нас. Да. Менавіта для Еўропы было добра прадэманстраваць сваю волю, менавіта на беларускай тэрыторыю, на шэрай зоне, так называемой, не ўваходзячы ў прамое сутыкненне з самой Расіяй. І я спадзяюся, што вот якраз прыезд начальніка выведкі французскай і размовы і Сі Цзіньпінем, і з астатнімі ўсё ж такі прывялі Лукашэнку да цямы, што не трэба, што ядзерная зброя это якраз не тое, што дапаможа расійская ядзерная зброя, не тое, што табе дапаможа захаваць тую тэрыторыю, дзе ты падаткі збіраеш. Гаспадарыня Ірына, ну, разумеючы плюс-мінус псіхалогію Пуціна, ён жа ж не лічыць сябе васалам Сі Цзіньпіна. Ён жа лічыць сябе самым крутым. Няўжо вы думаеце, што ён, будучы там прыпёртым у кут, магчыма, нават ужо такая складаная сітуацыя там у Расіі, не будзе ўцягваць Лукашэнку ў вайну, падстаўляць пад правакацыі, баючыся Сі Цзіньпіна? Ведаеце, я баюся, што Владимир Владимирович, хочацца сказаць па-іншаму, але ж Пуцін зараз уже не ў тым стане, каб прымаць нейкія адэкватныя лагічныя рашэння. Пэўна, гэта ўжо тая стадыя, калі ці ўсё, ці нічога. Таму што зараз у яго вельмі кепскія справы па ўсім накірункам. Яму хочацца гэта выправіць, тым больш гэтыя імперскія амбіцыі. Тым больш мы бачым па апошнім заявам, што там вельмі дрэнная справа. І таму я мяркую, дапускаю, што ён можа прымяніць усе інструменты ціску дзеля таго, каб
тэрыторыя Беларусі была так ці інакш умешана ў гэтую вайну, але ж зноў-такі спадзяюся на лепшы сцэнар і што Лукашенко усведамляе, чым гэта абернецца і ўсё ж такі будзе страхавацца нечым і ці магчыма ён уже гэта неяк зрабіў знаходзячыся ў Пекіне. Ось. Але, конечно, сітуацыя для Беларусі застаецца небяспечным, таму што я не лічу, што Пуцін гэта адэкватны палітык, кіраўнік дзяржавы, тым больш ядзернай. Гэта пагроза, гэта небяспека для ўсяго свету, не толькі для Беларусі. Небяспека, это просто не тое слово. Спадар Сергей, што думае зараз Пуцін? Лічыць сябе матэматыкам, ён думае, Францыя 280 боегаловак, праўда, субстратэгічных. У Расіі, здаецца, 5800. От падзяліце, у колькі разоў больш. У Кітая, які тут усімі сродкамі хацеў бы стрымаць, а можа быць і не хацеў. Расею у разы менш на дадзены момант, чым у Расіі боегаловак, фармальна, так? Ну што, вы верыце, што Сі стрымае Пуціна? Штатаў больш у 2 разы, чым у Расіі, да? Не, у Расіі больш, чым у Злучаных Штатаў. У Расіі. Я думаю, што ўсе разумеюць, што ядзерная вайна, глобальная ядзерная вайна – это канец планеты. Не толькі Беларусь. Не толькі Беларусі, да. І таму была інфармацыя пра то, што Пуціна папярэджвалі яшчэ вот у 22-м, 23-м, калі ў яго там яму хацелася што-небудзь такое вот прымяніць, да. Тактычна, да. То яго і амерыканцы, і ЦРУ, і ўсе папярэджвалі, што не будзе месца ні табе, ні тваёй сям'і на этой планеце, калі ты нешта пачнеш рабіць вот з прымяненнем ядзернай зброі. Ну і такой складанай сітуацыі ў яго не было. Ён спадзяваўся, што ён канвенцыйна дацісне ўкраіну. Тым больш пасля правалу контрнаступу. А мы ўпэўнены ў тым, што ён сам як бы так скроліць, напрыклад, інфармацыю, ён сам чытае інфармацыю, ён карыстаецца той інфармацыяй, якую яму дакладваюць ягоныя генералы. А я думаю, што там карцінка зусім іншая. Больш таго, яны ж даўно пераконваюць і сябе, і ўсю Расію пераконваюць, што это вайна не з Украінай, што это вайна даўно ўжо зусім НАТО. І калі вот браць цераз гэтую прызму, то не ўсё так кепска, яны бачаць вот з НАТО, яны як бы так, да, вот на роўных. Шаноўныя госці, вы згодныя з тым, што калі все-таки эта аперацыя па Балтыі там і Польшы пачнецца, калі расейцы на гэта пойдуць, рызыкі для Беларусі нават фатальнымі могуць быць. Вельмі, вельмі небяспечны момант. Тут ёсць у гэтым згода? Натуральна, так, конечно. Я хацеў просто зараз прабегчыся яшчэ раз, каб ацэніць, каб не накручваць. Згода ў тым, што, глядзі, я вот яшчэ у 22-м, 23-м я заўсёды гаварыў, што ўсё закончыцца тым, што Берлін, павержаны Берлін 1945-го, ён пераязджае ў Маскву, толькі пытанне якога году. 28-га ці там 30 нейкага. Таму што на маё разуменне Расія нават зараз, калі адкаціцца, яна ўсё роўна зараз акумулюе сілы і будзе спрабаваць ісці далей, бо яна заўсёды ішла вонкавым шляхам, яна ніколі не замыкалася. Калі проста адкаціцца, у гэтым та і праблема. Калі пачнецца і Прыбалтык, і ўсё, то это толькі паскоруць, у прынцыпе, вот тое, што міжнародная кааліцыя пачне разумець, што альтэрнатывы этаму няма. Вызвольнаму паходу на Маскву, ён тут я упэўнены, што ён пройдзе цераз Менск. І от калі ён пройдзе праз Менск, вы уяўляеце сабе, што будзе з тым Менскам і з Беларусю падчас гэтага вызвольнага пахода. А калі яшчэ дзесьці лінія фронта ляжа, мы бачым ва ўкраіне, у што пераўтвараюцца гарады. А мы ўпэўнены, што вот такі супраціў будзе з беларускага боку, хто яго аказваць будзе? Не, нават калі узброеныя сілы Рэспублікі Беларусь перабягуць там на бок НАТО поўным складам, калі расейцы дзесьці ўпруцца і паставяць там лініі абароны на тэрыторыі Беларусі, там будуць пейзажы месяца. Вось я пра што. А Лукашенко разлічвае, глядзі, ён разумее, што ў Маскве набліжаюцца часы як бы так смуты, і таму вот якраз беларускія сілавікі спатрэбяцца для таго, каб перакрыць мяжу з Расіяй, каб эти бежанцы не пабеглі ўсе да нас. То бок яны там разглядаюць і такія варыянты. І нават вот Сі Цзіньпіню ёсць сярод беларускіх, скажем так, кіраўніцтва тыя, хто прапануе, скажем так, пастаянна, вот як гарантыю нашай бяспекі не маглі б вы размесціць сваю вайсковую базу ў нас дзе-небудзь у Гродны ці Берасці. Ну, але ж Кітай пакуль што на это не ідзе, але ж у прынцыпе праглядаецца. Спадарня Ірына, мы тут ужо прыгадалі Дональда Трампа.
Дарэчы, зноўку эскалацыя з Іранам, зноўку паліва, напэўна, в цане пойдзе ўгару. Вось, ударылі па востраву Харк, там, дзе нафтаздабыча, там эскалацыя. Я думаю, што Кітай ручкі просто пацірае, што амерыканцы туды ўвязаліся і вылезці адтуль не могуць, разабрацца з гэтым ксірам не могуць. А значыцца, Еўропе не вельмі могуць дапамагчы, так, краінам НАТО ў Еўропе. Ну, это ж такі залаты момант для Пуціна, магчыма, да, каб все-таки падобна кшталту аперацыю правесці, спадзяючыся на развал блока НАТО, што, як я ўжо казаў, спыніцца дапамога ўкраіне і ўкраіну можна будзе даціснуць. Ну і Лукашенко пастаянна папярэджвае пра вайну. Ну, складаецца пазл. Ну, як складаецца? Па-першае, тое, што ЗША ўжо нібыта не будзе дапамагаць Еўропе, ну, гэта не секрэт. Паслухайце апошнія прамовы Марка Рюте. Ён кажа, што Еўропе трэба дбаць пра сябе зараз і тут. А мы казалі яшчэ 5 гадоў таму, што трэба шевеліць. Гэта не азначае, што ЗША цалкам адсюль выйдуць, не будуць аказваць некую дапамогу, але ўся Еўропа разумее, што трэба нарошчваць свае ВПК, трэба уласнымі сіламі рыхтавацца вось да гэтай вялікай вайны. Бо разлічваць на саюзніка, які за акіянам, ну, зараз не варта, зараз не час. І мы назіраем, што Еўропа робіць пэўныя і вельмі істотныя крокі ў гэтым накірунку. Як у узбраенні Нямецчыны апошнім часам, войска той же самай Польшча. Таму так, Еўропа рыхтуецца, усе кажуць, што нешта будзе, але я б не казала, што прямо зараз пад 19 ліпеня трэба чакаць нейкія катастрофы. Я бы нават так сказаў, што з 19-20 ліпеня да перыяда, вот там, калі там выбары ў Кангрэс, это дадатковая, прамежкавая, да пачатку лістапада, вот гэты перыяд, я думаю, катастрафічна высокія рызыкі. Дарэчы, Зеленскі это сама менавіта апелюе да тэрміну жнівень месяц, што ён даў Расіі там 40 дзён ці што. Нешта такое гучала. Я так разумею, што жнівень улічаны, бо заўсёды ўсё самае паганае, што для Расіі здараецца, яно чамусьці звычайна ў жніўні адбываецца. Спадарня Ірына, мне Валер Сахашчык, так, многім вядомы, у 24-м яшчэ годзе казаў, што рамантуюцца стратэгічныя масты ў Беларусі вот для ваенных сцэнароў, каб праязджала вайсковая тэхніка. Верым Сахашчыку? Паказваў координаты. У 24-м магчыма, але зараз вайна ж змянілася за гэты час, зараз 26-й. Я не думаю, што там будуць ісці пехота, некая калона з бронетэхнікай. Ну, калі варыянт акупацыі, то это патрэбна, і так ці інакш. Першапачаткова, конечно. Нагрузка на опору увеличивалась, там вот это узмацнялось. Это не только от Сахашчыка, это все ведаюць. Это было. Да. Вот было, да, вайсковае падрыхтаванне. Ну, я ўжо казаў пра амерыканскую выведку. Тут зразумела пра іх папярэджанні, калі яны пачнуць эвакуацыю там сваіх дыпламатаў са сталіц краін Балтыі, калі яны нададуць узровень небяспекі там 4 гэтым дзяржавам, это ўжо зразумела, пачнецца праз дні. Таму проста сочым. У нас прагучалі досыць апакаліптычныя сцэнары, але я перакананы, што рэалістычныя не, ну просто калі распачнецца эта аперацыя па краінах Балтыі, то многіх з нас можа не стаць. Такое маё меркаванне. Таму, спадар Сергей, я хачу вас справакаваць на пазітыў, калі спадзевы Дональда Трампа спраўдзяцца. Хоць Трамп кажа пра мір, а потым апынаецца, што зноўку эскалацыя і бамбіць востраў Харк. Тут я бы не верыў, не браў бы давера гэтыя словы. Такая вось сітуацыя ў нас. Ну, калі вот словы Трампа спраўджваюцца і замарожваецца вайна ва ўкраіне, што тады ў нас? Тады нармальна ўсё? Слухайте, я думаю, што Расія, вот узгадаем Чечню. Рускія ж прыйшлі, першы раз па носе атрымалі. Яны не пакінулі ідэю. То бок яны адышлі, яны перафарматаваліся, яны улічылі ўсе як бы так хібы, якія дапусцілі, і вярнуліся і дабілі Чечню. Я думаю, што ў прынцыпе тут, калі Расію пакінуць у такім выглядзе, як яна ёсць, то Расія ўсё ж такі, ну, я аптымістычна ўспрымаю, як казалі у свой час, это суфі, мудрыя суфі, у Бога нет іншых рук апроч нашых. І що кажа, што вайна, да, это кепска, але ж вайна менавіта можа адкрыць дарогу для новага. Дык вот тут усё ж такі, каб еўрапейская кааліцыя, еўрапейская НАТО стварылася,
скажем так, абрасло, скажем так, матэрыяльнай базай адпаведна. І ўсё ж таки я не ведаю, это, Расіі колькі гадоў спатрэбіцца зараз аднавіць сваю эканоміку. І Расіі трэба час, каб аднавіць, выхадаваць новых спецоў, а это марскі кот любы, это самае, я па Ўкраіне ўзгадываю, это штучны тавар, яго вырасціць трэба, яго ўзгадаваць трэба. То бок я разумею, што зараз, калі нават будзе заключаны мір, то Расія ўсё роўна этымі дробнымі правакацыямі. Я нагадаю, што хваля нелегальнай міграцыі Лукашенко яе не можа спыніць, таму што ён цалкам залежны ад таго ж Пуціна. Паглядзіце, пасля таго, як Лукашенко з падачы Трампа паспадзяваўся, што транзіт беларускай калія пойдзе цераз Польшчу і Літву, у гэтыя дзве краіны няма зараз хвалі нелегальнай міграцыі, яе перанеслі на Латвію. Яна нікуды не дзелася. 290 выпадкаў суткі. Да. Так вот я ўсё ж таки заканчиваючы думку, я за тое, што будзе трэцяя серыя, дзе ўжо Еўропа будзе гатова менавіта пайсці этим самым вызвольным паходам на Москву цераз Менск. Это для нас азначае катастрофу, пра якую я кажу. І дарогу для новага. Вы мяне дарогу для новага. Ведаеце, спадар Сергей, вы мяне давядзёце да стана Лукашэнкі зараз. Спадарыня Ірына, калі Трамп зараз па Ўкраіне спрацуе належным чынам, будзе мір? Я не веру ў мір. Калі Расія існуе у тым стане, у якім яна існуе зараз, ні пра які мір нельга казаць. Гэта заўжды напружанне, гэта заўжды чаканне чагосьці страшнага, гэта ў любы момант проста самае страшнае і крытычнае сцэнары. Таму проста у Еўропы адно выйсце. Ці цалкам знішчыць гэтую дзяржаву як менавіта пуцінскую дзяржаву і нешта выбудоўваць там іншае, ці проста рыхтавацца да горшага. Таму што мы бачым, перадусім Расія не спыніцца. Усё, у яе ўжо няма бар'ераў, няма заслонаў, толькі наперад, а тое, што яны бачаць маскоўцы наперадзе, гэта выжжанае поле замест Еўропы. Пад ціскам апакаліпсісу мы з гэтымі карнікамі з рэжыма. Карнікі — это гэтыя з калоніяў, якія мучаюць людзей, гэтыя спецназаўцы, якія там збівалі да паўсмерці і да смерці забівалі людзей. Не все там сілавікі ў Беларусі, я думаю, нават у міліцыі, што прямо все карнікі. Нет, пад ціскам апакаліпсісу, як вы думаеце, мы апынемся па адзін бок барыкад з імі? Для захавання Беларусі нам так ці інакш трэба, таму што нас не так багата. І калі мы будзем шчыра дзяліцца на бел-чырвона-белых і чырвона-зялёных, слухайце, это толькі Маскве будзе выгодна, калі мы будзем даскону дзён сваіх біцца. Нам трэба шукаць, я чаму і выступаю, што нам трэба зараз трэцяя сіла паміж Лукашэнкамі і Ціханаўскімі, менавіта якая будзе працаваць менавіта на электарату Беларусі, шукаць сабе людзей, шукаць прыхільнікаў, таму што нам это зараз вельмі трэба. Менавіта для таго, каб мы ў перспектыве змаглі захаваць Беларусь, нам трэба, каб частка сілавікоў была на нашым баку. Спадарыня Ірына, вы верыце, што вас у калоніі праз мясарубку пракруцілі, проста вам жыццё пакалечылі? Вы уяўляеце сабе, што з прадстаўнікамі гэтага рэжыма вы будзеце па адзін бок барыкад? Вельмі цяжкае пытанне, таму што я вельмі шмат разважала, знаходзячыся ў калоніі, ці змагу я дараваць. Огулю, ўсё тое, што здарылася ў маім жыцці, ці змагу я ім дараваць. І неяк я дзеля сябе прыйшла да высновы, што калі гэта будзе пытанне лёса маёй краіны, ці будзе мая краіна існаваць, ці не будзе, то, напэўна, так. Пры іншых абставінах, канешне, не. Але Беларусь, як то кажуць, яна перадусім, і дзеля мяне гэта проста нешта святое, і, калі будзе адбывацца нешта страшнае, то трэба зачыніць вочы і бараніць сваю краіну ўсім гуртом. Калі зараз рэальна пачнуцца нейкія аперацыі па краінах НАТО ў Еўропе, і Лукашенко ўмудрыцца і тут праскочыць, і вайны не будзе ў Беларусі, то я месцамі таксама на свой раток накіну платок. Давайте разумець, што адказнасць мусяць несці тыя, хто канкрэтныя персанажы. Глядзі, мяне ў 96-м вывозілі КГБ закапваць. Я перажыў тады клінічную смерць, але ж я ведаю, хто это рабіў, але ж это не адбіваецца ў маім разуменні на ўсёй Беларусі. Шаноўныя госці, дзякую вам за ўдзел у гэтай праграме. Шаноўныя гледачы, наступны выпуск праграмы «Карані праблемаў» меўся быць праз 2 тыдні.
але мы вырашылі запісаць яго да фіналу чэмпіяната света па футболе. Праграма, наступны выпуск выйдзе праз тыдзень, чаму, спадзяюся, я патлумачыў у гэтай перадачы. Барані вас усіх Гасподзь, сочым за развіццём падзеяў.